калі вандруеш з заплечнікам і трэба рашаць пытанні кожны дзень, дзе спаць, што есць, і дзе зарабіць грошай. Гэта вельмі цікава, таму што гэта такі квест, гэта гульня. Ты кожны дзень гуляеш у гульню з новымі людзьмі, у новых мясцінах, і гэта вельмі цікава, гэта становіцца жыццём, і ўжо потым складана спыніцца, таму што хочацца прадоўжваць і прадоўжваць. Зараз я спыніўся тут, але выбор быў вялікі. Я мог застацца ў Злучаных Штатах, мог спыніцца на Карыбскіх выспах у Гондурасе, дзе мне таксама вельмі спадобалась, дзе я правёў некаторы час з мясцовымі рыбакамі. Я быў таксама на Карыбскіх выспах у Панаме з індзейцамі Кунаяла. І мне было шмат краін, дзе можна было застацца, дзе вельмі добрыя людзі, дзе зараз ёсць сябры, якімі я зараз маю зносіны, якія прыязджаюць ужо сюды, якіх я планую наведваць. Але ж я зразумею, што маё сэрца тут, у Чырвоным Кастрычніку, і гэтая вёска, гэта то, аб чым я сумаваў, гэта то адзінае, аб чым я сумаваў у падарожжа, чаго мне не хапала. Поболите, перестань, поправишься завтра. Котенька, попей. Попей вот этой. Да, такая ты слабая. Попей водички, говорю. Попей. Не знаю я. Что тебе, значит, не надо этой воды. Ну сделай ты хоть пару глотков. Не хочешь? Будешь сама выздоравливать.
Для мяне усе тыя цяжкасці, па якіх людзі, якія жылі тут у вёсцы, пакінулі гэтую вёску, для мяне гэта ўсё радасці. Ім не падобалася, што трэба там, да магазина доўга дабірацца. Весной тут залівае, трэба на лодкі плаваць. Для мяне гэта ўсё такая романтыка, што я жыву на востраве, я амаль валодаю востравам у Беларусі. Што яшчэ? Аб гэтым можна толькі марыць. Мне хочацца зрабіць тут неякі штогадовы open-air вялікі, на якім маладыя таленавітыя беларускія гурты і музыкі, і артысты змогуць прадстаўляць сваю творчасць, і пра якіх праз гэты open-air фестываль змогуць узнаваць усе людзі, уся Беларусь. Может, что приснилось? Да нет, короче, что відбувається? Лисиця підбігає, копає. Бачите, покуль вас не было, у меня заявилась невеста. Женюсь. Что, не шутишь? Не, серьезно. Не шутит. Вандровки, знаешь что, Он не поехал, шутит. з Гродно привез себе. Одразу побачив, сказал, забираю в вёску. Поедешь? Каже, поеду. Приехали к маме у Минск. И кажем, вот сваты приехали, забираем вашу дочку в вёску. Мама, га-га-га. Не поверила. А дочка-то вже у вёсці. А дочка у вёсці, да, робить. Ежу. Ліпу збирає. Липу збирає. Бывают такие истории? Ну.